Суд над Сергеем Ціханаўскім і 5 фігурантамі ягонай справы пачаўся ў чэрвені. Цяпер 43гадовы бізнесовец, відэаблогер і апазіцыйны палітык засуджаны да 18 гадоў пазбаўлення волі. Калі ў 2020-м яму забаранілі балятавацца ў прэзідэнты, ягонае месца заняла жонка. За рашэнне процістаяць дыктатуры ім давялося заплаціць вялікую асабістую цану. Это личная месть. Это очевидно, потому что это самый большой срок, который был объявлен за к любому политическому заключенному. И понятно, что Сергей, наверное, считается личным врагом Лукашенко. Ціханаўскі ў свой час быў уласнікам агенцтва, якое стварала рэкляму і музычныя кліпы. У траўні 2020-го ён расказваў пра гэты перыяд у інтэрв'ю радыё «Свабода». Кліенты здымкі заказвалі ў Пекіне, Нью-Йорку, Варшаве. Еўрапейскія сталіцы ўвогуле часта. Але рэкляма – гэта ўсё падман. У нейкі момант мне надакучала гэтым займацца. Тым больш, прыкладна ў 2015 годзе рынкі пачалі падаць, а я стаў такім больш праваслаўным чалавекам, моцна змяніўся, стаў думаць аб людзях. У 2016-м ён купіў закінуты будынак, які хацеў ператварыць у музычную пляцоўку. Пазней ён зняў гэтае відэа, дзе патлумачыў, як яго пляны былі сарваныя ў бітвах з бюракратыяй. Усё гэта паклала пачатак яго новай кар'еры відэаблогера. Я ж встречался с министром, с начальником отдела неоднократно, с этим специалистом. Я звонил им десятки раз туда. Я просто в прошлом году перестал уже им туда звонить. Просто перестал. Ціханаўскі пачаў ездзіць па краіне і браць інтэрв'ю ў людзей пра іх барацьбу з бюракратыяй і карупцыяй, а таксама пра сацыяльныя і палітычныя праблемы. Ягоны канал на Ютубе «Краіна для жыцця», створаны ў 2019 годзе, стаў адным з самых папулярных у Беларусі. На канале ён паказваў і як яго пераследуюць улады. Гэтае відэа, калі яго затрымлівае міліцыя ў кастрычніку 2019 году, набрала амаль 300 000 праглядаў. Канал стаў ідэальнай платформай, каб абвясціць пра вылучэнне сваёй кандыдатуры на прэзідэнта. Я был вынужден стать видеоблогером, потому что столкнулся с беспределом чиновников и преступной халатностью. Более 130 000 подписчиков на сегодняшний момент просят меня участвовать в этой кампании, потому что не верят и не видят ни одного кандидата, за которым они могли бы пойти, которому они бы могли доверять. Ціханаўскі заклікаў сваіх прыхільнікаў прыходзіць на мітынгі з пантофлямі. Паводле яго, гэтымі пантофлямі трэба было прыхлопнуць галоўнага таракана. Калі следам за гэтым улады забаранілі Ціханаўскаму балятавацца, ён стаў кіраўніком выбарчай кампаніі сваёй жонкі. А потым здарылася гэта. На аматарскім відэа зняты момант, калі Ціханаўскага хапаюць на вуліцы. Першапачаткова яго абвінавацілі ў арганізацыі несанкцыянаваных мітынгаў. 8 микроавтобусов приехало забирать Сергея. Обратите внимание, это незаконно. Они нарушают закон. Лукашенко ўпершыню выказаўся пра мужа і жонку Ціханаўскіх за некалькі гадзінаў да гэтага. Сергея назваўшы падонкам, а пра Святлану сказаўшы, што ніхто не будзе галасаваць за жанчыну. Але па ўсёй краіне тысячы людзей сталі ў чэрге, каб паставіць свае подпісы за вылучэнне Ціханаўскай кандыдатам у прэзідэнты. Тот беспредел, что власть устроила позавчера с Тихановским, вот это меня сюда и привело. Мы сюда пришли, чтобы поддержать Сергея Тихановского, который сейчас находится под следствием по спровоцированному делу. Ціханаўскую зарэгістравалі кандыдаткай, і яе кампанія хутка набрала абароты. Напярэдадні галасавання яе прыхільнікі збіраліся на вялізныя мітынгі, якія дэманстравалі беспрэцэдэнтную апазіцыю Лукашэнку. Але калі 9 жніўня закрыліся выбарчыя ўчасткі, Лукашэнку абвясцілі пераможцам. Народ выйшаў на пратэст, які ў выніку быў жорстка здушаны. Святлане Ціханаўскай з меркаванняў бяспекі давялося ўцячы ў Літву. Ад таго часу яна жыве там і вядзе нястомную дыпламатычную кампанію супраць Лукашэнкі.
На захадзе яе прымаюць на самым высокім узроўні. Кантакты Святланы Ціханаўскай з мужам сталі амаль цалкам немагчымыя. Я тоже так думаю. Да, 14 месяцев назад был телефонный разговор. За это время ни одно мое письмо ему, ни мне от него не дошло. Детские письма доходят, а мы общаемся через адвоката, но это очень скупая переписка, скажем так, как дела, как дети, все. Ни о материалах дела, ни как он себя чувствует, особо рассказать не может. У чэрвені Сяргей Ціханаўскі паўстаў перад судом разам з 5 іншымі блогерамі і актывістамі апазіцыі. Яго абвінавацілі ў арганізацыі масавых беспарадкаў, распальванні сацыяльнай варожасці і іншых правапарушэннях. Судовы працэс у Гомлі, які цягнуўся 173 дні, быў адным з самых працяглых у гісторыі беларускай юрыспрудэнцыі. Сяргея Ціханаўскага і асуджаных разам з ім Дмітрыя Папова, Артёма Сакава, Ігара Лосіка, Владзіміра Цыгановіча і Міколу Статкевіча прызналі палітвязнямі.